І яшчэ адзін стэрэатып, што дзяўчаты будуць размаўляць пра навуку. Ну все же понятно. Пра стасункі з хлапцамі, пакурыць за там ялінкамі гаварыць. Але задротам быць круто. Люксавы кавалак твайго мозга. У актывіста класічнага, у яго піраміда Маслоў перагорнута. Я магла б лёгка пайсці ў танцы. Ну ты ж робіш добра, ну так і рабі. Выбірайце дзяўчынаў задротаў навукоўцаў, бо ўвесь вялікі шалеш, што яны хадзілі на танцы на пілоне. Я цяпер таксама ласкатуха, ура! Вітаначкі, сябры, вітаначкі, дзяўчыны. Вітаю, дзяўчыны, вітаю, гледачы. Вітаю, Давайте. дзяўчаты, всіх вітаю. Сёння мы запрацілі Святлану Волчак, фізіцу, папулярызатарку навукі, рэдактарку навукова-папулярнага часопіса «Памылка». Так што, як вы здагадаліся, сёння мы будзем размаўляць пра навуку, пра фізіку. А я, ведаеце, яшчэ перад самай гутаркай падумала, пра што, дзяўчаты, што сёння мы робім гэты запіс акурат у дзень роднай мовы. І я я пабачыла сёння ў Інстаграм, там гартала, мне проста ўся стужка ў гэтым дні роднай мовы, усе віншуюць, штосьці публікуюць. І быў такі там класная стужка была ад Інстытута беларускай мовы, якія казалі, сёння акурат дзень, калі вы там можаце паглядзець фільм па-беларуску, паслухаць беларускамоўны там плейліст, штосьці зрабіць. А я падумала, а нас сёння акурат дзень, калі мы можам запісаць беларускамоўны падкаст пра навуку па-беларуску. І зламаць яшчэ адзін той стэрэатып, калі ёсць такое беларуская мова, гэта вось нейкая там мова вёскі, а пра ёй навуковая нічога не кажуць. І гэты стэрэатып ужо даўно ламаецца. І я на сваім прыкладам тое, што хімія можа гучаць па-беларуску. Я літаральна учора рабіла допіс у соцсетках Аба, дзе піярыла збор на пераклад фантастыкі чарговай кнігі Эндзі Уіра, праект Ава Марыя. І мне там нават была такая фраза, што беларуская мова она можа гучаць нават у космасе. І беларусы гэтыя працягваюць ламаць усе гэтыя стэрэатыпы, што беларуская мова можа быць, мы можам размаўляць і пра дыкпікі па-беларуску, але і пра навуку па-беларуску. І сёння вось з дзяўчатамі мы паспрабуем пра гэта пагутарыць. І яшчэ адзін стэрэатып, што дзяўчаты будуць размаўляць пра навуку. Гэта таксама ламае пэўны стэрэатып. Таму што дзяўчат усё яшчэ вельмі мала ў навуцы, асабліва такіх STEM навуках. Фізіка, хімія, матэматыка і гэтак далей. Так, вось таму я хацела бы пачаць гэты выпуск перад тым, як мы перайдзем, я ведаю, там у Яны шмат вельмі класных цікавых пытанняў датычна там фізікі і ўсяго астатняга, вось пра нейкую тваю асабістую гісторыю, Света. Як ты ўвогуле абрала фізіку? Таму што ёсць шмат, я ведаю, Яна ў інтэрв'ю шмат распавядала, як яна прыйшла да хіміі, як і была вось, напрыклад, там можа Яна і потым таксама дадаць свой досвед, як і было цяжка, таму што гэта тыпу не жаночая прафесія. Чаму ты выбрала фізіку? Ці было цябе цяжка навучацца? Я ведаю, што напэўна сярод адных хлапцоў, і як увогуле вось нешкі такі свой бэкграунд. Карыстаюсь выпадкам, раблю передаю прывітанне факультэту радыёфізікі, БДУ, так, і всем хлапцам, з якімі я вучылася, так. 3 дзяўчаты нас толькі было, і астатнія хлапцы. Моя гісторыя такая, яна, як бы, я бы сказала, больш, можа, не з майго асабістага выбару пачалася, так? Я асабіста не была зацікаўлена ў тым, каб вывучаць фізіку. Але у мяне і маці, і бацька як бы вучыліся з чымся звязаным фізікай. Мой бацька фізік, так? І вось я звычайна распавядаю, што мой бацька такі чалавек, такі у маім уяўленні класічны фізічны геній, так? Але такі чалавек, які не мог реалізавацца пры той сістэме, якая ў нас ёсць ў дзяржаве, так? Не мог быць прызнаны, так? Таму, напрыклад, у мяне вельмі баліць тое, каб людзі, якія сапраўды разумныя, каб іх бачылі, каб пра іх людзі ведалі, да? Іншыя беларусы ведалі тых беларусаў, якія штось ведаюць. Вот. Дык, па сутнасці, у мяне інспірацыя ад бацькі, але гэта таксама не было так, што ў школе ён мяне інспіраваў, ці тлумачыў мне нешта. Не, звычайна было так, я прыходзіла з задачай, ён кажа, ну все же понятно. Я казала, нічога мне не зразумела, уходила, і все, на гэтым размова скачала. Але агулам па жыцці ён любіў распавядаць гісторыі.
ён распавядаў гісторыі пра розныя рэчы, але пра фізіку ў тым ліку. І было бачна, што ён вельмі вялікім захапленнем распавядае гэтыя гісторыі, такія на мяжы гісторыі навукі, да, гісторыі фізікі ці іншых навук. І гэта тое, што мне вельмі падабалася. І атрымалася, што ў мяне быў выбар ці штосьці звязана з матэматыкай, ці штосьці звязанае з фізікай. І таксама гэта, па сутнасці, мае бацькі, такія прасунутыя людзі, яны мяне як бы гэта як бы дапамагалі пайсці ў IT. Так? То я той чалавек, які пашоў IT, пасля выйшаў і убежаў далёка і хацеў сысці з IT, так? Таму што ніколі так не было, што, каб, напрыклад, грошы для мяне была б найвышэйшая матывацыя, для шмат якіх людзей гэта было так, і таму яны ішлі в IT, каб мець добрую спецыяльнасць і добра аплачваную. Апынулася, што я думала, што гэта моя матывацыя, пасля апынулася, што не, гэта на мне не спрацавала. І для мяне было цікава штосьці такое надзвычайнае. І вось гэта гісторыя пра навуку, як рабіліся адкрыцці, апынулася, што была адно з самых, напэўна, важных у маім жыцці. Я зразумела, гэта, канешне, можа быць год праз 10 пасля школы, так, то есть год праз 5 пасля таго, як я павучылася ў універы, вось прыкладна так. Я зразумела, што вось мой бацька такі чалавек, які хадзіў на працу з раніцы да вечара і штосьці рабіў абсалютна невядомае, звязанае з атамнай фізікай для мяне. Ён быў шчаслівы, бо ён заўсёды прыходзіў у добрым настроі. Я думала, я хочу, що гэта за наркотик такі, я хочу займацца тым жа, каб быць такім жа шчаслівым чалавекам. То ў мяне асацыяцыя была такая, што па сутнасці вывучаць фізіку, гэта значыць быць шчаслівым. І таму я спрабую гэты месседж данесці да іншых людзей. Ну, шырэй у тым сэнсе, што для мяне гэта фізіка, але агулам мне падаецца, тое, калі людзі спазнаюць законы прыроды і пачынаюць разумець, як яны працуюць, гэта вельмі натхняе. Гэта як бы вырывае з той быта такога рэчаіснасці. Ну і вось у космас, як ты сказала, Оля, запускаю космас і ўсё. Ну, у розным сэнсе ў космас. Ну, вось прыкладна такая гісторыя, так. Света, слухай, гэта вось гісторыя з іншымі асобамі, але вось фундаментальна і моя таксама. У мяне бацькі не было такога начытанага і цікавага. Я з простога заводскага раёна, так бы мовіць, і сям'е. Але таксама вось знайшліся як бы людзі, якія літаральна вось данеслі адну простую думку. Прама вот так і сказалі, што навука, матэматыка, настаўніца матэматыкі, якая сказала, што вось вы тут там пра стасункі з хлапцамі, пакурыць за там ялінкамі гаварыце. Вы ведаеце, што вось калі ты вырашаеш вось гэту задачу, у тебя адчуванне адрэналіну, дапаміну, чагосьці там яшчэ, быццам бы ты так вось паляцеў у космос. Ты як бы настолькі асалоду атрымліваеш ад працэсу вось гэтага дасягнення, што вось гэта не перадаць, не атрымаць практычна нічым іншым у пабытовым жыцці. Для мяне гэта вось засела. А потым мне гэта перайшло на хімію, таму што хімія мне проста больш падавалася бліжэй вось практычна, вось можна было неяк да свайго жыцця прыладзіць, таму што матэматыка гэта зусім абстрактныя рэчы. Ты як бы як прыладу можаш карыстаць гэта пасля пэўнага ўзроўня, але набліжанасць да жыцця малая. Вось таму меня як бы захапіў вось гэта асоба настаўніца матэматыкі ў школе, але перанеслася гэта на хімію, як бы ўсё ўжо засела ідэя, што для мяне гэта матывацыя, таму што няма нічога больш каштоўнага, чым вось адчуванне, што ты вось жывеш, што ў цябе ёсць мэту, што ў цябе і ў цябе гэтага не забраць у адрозненне ад грошай, якія ад цябе, скажем шчыра, не залежаць. Нават калі ты суперэксперт, у любы момант нешта можа здарыцца. І ты застанешся, не ведаю, у дэпрэсіі ў лепшым выпадку, калі забраць мэту. Але вось я зараз перайду да пытання, каб гэта не было маналогам. Мы з табой падчас асабістых перапісак размаўлялі шмат, і была невялічкая дыскусія. Я вельмі люблю дыскусіі, так. Вось таму я хачу яе вось узгадаць і абмеркаваць вось асабіста. Ты сказала, што фізіку не трэба прадаваць. Вось. Але пры гэтым ты сама кажаш, што вось фактычна тата табе прадаў фізіку праз вось гэтай гісторыі агульныя.
пад прадаваннем я разумею вось некую вось гэту сувязь такую не зусім дакладную матэматычную навуковую, а нейкую такую папулярызатарскую, вельмі такую спрошчаную, непраўдападобную, але трошки бліжэй да навукі, чым быт. І вось гэту гісторыю, гэта прадаванне, мне здаецца, вельмі не хапае. І мне здаецца, трэба навуку прадаваць вось агулам. Вось з майго досведу, з твайго нават. Але вось ты кажаш, што не, я люблю задротам быць круто, решать задачки, і не трэба вось гэтых сюсі-мусі прадавачкамі быць дзецям. Давайте вось по-жорсткаму. Патлумач вось, як ты гэта бачыш. Можа, я штось не зразумела. Давай. Да, глядзі, так. Ты часткова зразумела мяне правільна, так? Але першую чаргу моя думка была такая, што я пакуль не ўмею так прадаваць, так, каб вось гэта было, вось прыкладна, як ты апісваеш, так? Вось так я пакуль рабіць не ўмею. Я не кажу, што гэта не трэба рабіць, так? Але для сябе я раблю, калі я распавядаю пра фізіку, я больш распавядаю пра што гэта такое, не моцна адыходзячы ад сэнса, так? Не моцна адыходзячы ў нейкія, можа быць, дакладныя прыклады. І атрымоўваецца, што я проста не ўмею рабіць гэта так, каб гэта было бліжэй да некага практычнага досведу, так? Раней мне нават і не падабалася, калі вось папулярызацыя такая, папулярызацыя, што яна прадае ўжо вось вельмі блізка да досведу. Такое ўжо, як робіць толькі entertainment, толькі excitement, так? Таму што насамрэч да меня прыходзілі пасля вучні, напрыклад, год там 13, можа 12, 13, 14, у якіх пачынаецца фізіка, і яны маюць вось гэтую інспірацыю, што чорныя дыры, вось все такое, так цікава, космас, раскажыце нам штосьці такое. А калі я пачынаю ім казаць, што але трэба рашаць задачы, і трэба разумець формулы, а тут вектарная матэматыка. І ён такі, не, мне падабаўся накшталт сторітэлінг пра чорныя дзіры. Мне падабалась фізіка як історыя, пакуль яна была як історыя, як тэкст. А калі яна стала формуламі, мне яна ўжо не падабаецца. І вось тут я баюсь, што калі людзям толькі даць тое, што толькі вызывае вось гэты entertainment, excitement, то яны не пабачаць, што за гэтым стаіць вялікая праца, а калі вы хочаце стаць такім жа чалавекам, вы мусіце стаць задротам. Але з іншага боку, я кажу, але задротам быць круто, гэта класна. У нас як бы недооцениваюць задротаў, так? Дооцениваюць, але звычайна, як сказаць, няма такой рефлексіі ў грамадстве. Карацей, але я дакладна проста магу сказаць так, спачатку мне проста не падабалася, да, што вось хтосьці можа рабіць так, што гэта вось як ты можа быць, да, я так не магу. І вось, напрыклад, і ты мне не падабаешся, потому што я не магу рабіць так, як ты, так, напрыклад, у такім стылі. А пасля я ведаю, што вельмі важны, напэўна, для мяне момант быў, калі я пабачыла вжывую, не праз інтэрнэт, не праз онлайн менавіта, да? А калі я знайшла працу ў школе, так тут, напрыклад, в Варшаве, бо да гэтага, до таго, як знайшла працу ў школе, я працавала толькі ў беларускім універсітэце, дзе мала людзі камунікуюць, атмасфера змрочаная. А пасля я працавала толькі онлайн, так? У меня не было контактаў жывых з навукоўцамі. І калі я прыйшла працаваць у школу з міжнародным там іспытам, так, які вынік на англійскай мове навучання, я пабачыла людзей, якія вжывую тебе нешта тлумачаць, і вось паказваюць вот какие-нибудь больш цікавыя такія эксперыменты спрошчаныя, якія вызываюць захапленне. І тады толькі я пабачыла, як можна было гэта рабіць. Я не бачыла такіх прыкладаў. І тут я іх пабачыла. І пабачыла, напрыклад, там, настаўніка, які можа рабіць гэта на такім высочайшым узроўні, што я подумала, вау, я хочу быць на цябе падобным, так, на этого чалавека. Вось прыкладна так. То гэта во многом, мне падаецца, вось гэты такі снабізм і задрочнасць, так, яна ідзе ад таго, што проста іншага няма, і людзі не бачаць прыкладаў. І гэтыя навукоўцы
яны думаюць, гэта ўсё несур'ёзна, пакуль яны самі не бачаць і не атрымоўваюць гэта захапленне. А калі нават атрымаў захапленне, які сэнс тебе казаць, што я захапіўся? Беларусы рэдка кажуць, што яны захапіліся. Ну, я не ведаю. Гэта трэба яшчэ пашукаць людзей, якія тебе наўпрост скажуць: «Вау, я ў захапленні, гэта так цікавы новы спосаб, я так не ўмеў». Але ніхто не скажа, што я так не ўмею таксама. Ну вось такія думкі. Класна, вельмі класна расказала, зразумела я. Ну, я цалкам згодна, што як бы мусіць ісці ў комплексе. І вось гэтае захапленне спачатку, проста storytelling, а потым, як на вуду, ужо выцягваць на вось гэтыя складаныя рэчы. Хто застанецца, хтосьці саскочыць з гэтага крючка, але хтосьці застанецца. Мне здаецца, проста вось так гэтай сур'ёзнай матэматыкай, ну, цяжка. Нават вось ты і я, вось прыклады, ну, не прыйшлі мы сюды з любові да гэтай нуднай, там, не ведаю, матэматычнай абгрунтавання нейкага. Ну, ўсё роўна пачынаецца ўсё з любві, як кажала Евгения Онищенко. Так. Але я таксама не ўсё ведаю, так? Я таксама не ведаю ўсё, і во многом, калі, напрыклад, я рабіла лекцыі, рабіла папулярныя нейкія тэорыі, все роўна знаходзіліся беларусы, якія лажалі і пісалі мяне там нейкіх каментарах, што яна не падлічыць нейкія там узаемадзеянні электрона, ці штосьці яшчэ нешта не сможа падлічыць. Ну так, я не смогу гэта падлічыць, так? Ну, гэта я да таго, што на якім узроўні ты не быў, знайдуцца тыя, хто ведаюць больш, і яны цябе будуць прыніжаць, калі захочуць. А калі ў Беларусі культура не рабіць кампліменты, а наадварот увесь час даваць такі адмоўную сувязь. Калі ты робіш всё окей, тебе ўвогуле ніхто не дае ніякую адваротную сувязь. Калі ты робіш добра, ніхто не дае. Накшталт: «Ну ты ж робіш добра, ну так і рабі». А калі ты пачынаеш рабіць кепска, усе такі: «Не, ну як так можна? Ну як так можна?» Ну вось гэта тое, як я гэта вось бачу. Мне здаецца, гэта нават не проста беларуская, гэта вось постсавецкая, таму што ў мяне былі ў Амерыкі кіраўнікі, якія, так сказаць, з постсавецкай прасторы, не з Расіі, не з Беларусі, не з Украіны, еўрапейскіх краін. І я таксама вось чула такое, што take it for granted, як бы само сабой, зразумела, што ўсё нармальна, нават калі ты там са скуры лезеш, толькі маленькая там лева-направа крок, і ўсё ўжо. Парады, гэта любёная справа даваць. Ну да ладно, гэта ўжо не пра навуку, не зусім. Слухай, яшчэ адно пытанне, пакуль, каб двойчы не захадзіць, не пытацца, вось пра тое, што быць задоратам, гэта крута. А вось ці сапраўды ты думаеш, што вось задротам быць крута, у сэнсе, што вось гэта падыходзіць як бы ўсім. Таму што ў мяне такія спрэчныя адчуванні, што гэта далёка не ўсе, і гэта маленькі нейкі адсотак людзей, якія увогуле, ну вось, задроты. Я згодна з табой, што у любым выпадку мне падаецца, што некая адна як бы формула, і яна не падыдзе для ўсіх людзей ніколі. Гэта праўда. Але хутчэй я тут выконваю такую, як бы, ведаеш, забыла, як гэты спосаб называецца, пазітыўная дыскрымінацыя, можа вы мне нагадаеце, дзяўчатка, не памятаю. Вось, калі я разумею, што ёсць нейкая меншасць, якая дыскрымініруецца, і я хачу гэтай меншасці надаць правы, так, як бы, таму што яна дыскрымініруецца. У тым сэнсе дыскрымініруецца, што... Увагі, нават трошкі даць больш, чым астатнім, і дыскрымінаваць трошкі. Так, паказаць, што гэта класна, каб іншыя просто паглядзелі хто вот той бок. І як мінімум, напрыклад, перасталі буліць гэтых людзей, так, ці перасталі, паглядзелі, падумалі: «Окей, можа быць, я не буду там гэта формулы, але я там куплю кніжку Стівена Хокінга, прачытаю пра чорныя дзіры, там ні адной формулы, умоўна кажучы, так. І вау, гэта вельмі цікава і збольшага зразумела, і цяпер я ведаю пра свет больш, так. Вось так, бо я яшчэ даношу такую думку, што тая навука, якая папулярная, яна не адрозніваецца моцна ад навукі сапраўднай з формуламі.
Канешне, яна адрозніваецца, але у тым сэнсе, што тыя людзі, які з'яўляюцца папулярызатарамі, яны намагаюцца без формул, напрыклад, больш простымі словамі патлумачыць усё тое ж самае, тую самую мяжу ведаў-неведаў, на якой чалавецтва знаходзіцца. І калі чалавек не разбіраецца дакладна, але ён прачытаў і ён зарыентаваўся, вывучыў гэты слоўнік навуковы там фізікі, хіміі, ну, ведае, што такое гравітацыя, так, ведае нейкія словы, разумее, што яны значаць, то ён ужо шмат што ведае. І ён на ўзроўні высокай эрудыцыі, так? Вось гэту думку я яшчэ як бы таксама ну, я такой месседж несу вось у сваёй дзейнасці. Вот. Круто. Воля, ты задашь пытанне? Так, мне очень хацелася Слухай. такое, вы там размаўлялі, і мне вельмі шмат флэшбэкаў і зусім там згодная. Уже не буду каментаваць тое, што вы казалі, вы шмат чаго маіх думак сказалі. Я вось мне такая адразу зарадзілась думка, што зараз мы уже як бы перамаглі, я лічу, у асноўным стэрэатып, што тыпу пра палітыку, напрыклад, людзі кажуць: а я не палітыкі, мне не важна, вось палітыкі нейкія там займаюцца, тыпу я жыву без. Але зараз уже ўсё больш людзі разумеюць, што паветра, якім мы дышым, гэта палітыка. У школку, якую вашы дзеці ходзяць, гэта палітыка, ну і астатняе. Ці ёсць такое пра фізіку, што людзі кажуць: ой, што мне тая фізіка, хай это для навукоўцаў, гэта для школы, мне не патрэба. Ці лічыш ты, што шэраговаму чалавеку, які не працуе з фізікай, патрэбна штосьці ведаць пра фізіку? Я хотела увогуле сказать, что мы с тобой, Оля, познакомились мы ходили на онлайн лекции белорусского коллегиума разума, так? И это была лекция Игоря Бабкова, и тому я одразу чується такая околофилософская тематика, якая мне близко, так? Вот. Я просто не пам'ятаю, а я бы себе запомнила. Вот. Слухай, і я спачатку, калі ты пачала сваё пытанне, я падумала, што ты хочаш зрабіць звязку паміж, напрыклад, навукай і палітыкай, так? Вось гэту звязку, так? А пасля, вось калі ты кажаш, што ці чалавеку важна быць у навуцы ці не, гэта цікавае пытанне. І я не ведаю на яго адказ. Я пра гэта, праўда, не задумвалася. Можа быць, Яна задумвалась над, ну, агулам, да, навука, і ці можа хтосьці быць па-за навукай. У мяне хутчэй думка такая: людзі на бытавым узроўні штодзённым маюць досвед працы з навукай. Ну, напрыклад, яны ведаюць, як паглядзець тэрмометр, так, што мінус 20 градусаў. Гэта холодна. Напрыклад, яны ведаюць, што трэба адзецца там цеплей. Ці вось гэта сувязь з вільготнасцю, да, калі кажуць, на вуліцы -1, але падаецца, што -7. І ты такі: што? Як гэта разумець? Людзі на такім узроўні ўжо маюць справу з навукай. І тое, што я хочу дадаць, мне хочацца як бы дадаць: дык вы ўжо ведаеце шмат што. Вам толькі давучыць пару слоў са слоўніка такого больш складанага, і вы ўжо пераходзіце на іншы ўзровень разумення. Няма такого, каб любы чалавек існаваў па-за навукай, таму што все карыстаюцца, кожны дзень трэба кіпяціць імбрык, так, трэба, зноў жа, глядзець тэмпературу, ну, і гэтак далей. А ты людзі, якіх ёсць аўтамабіль, мне падаецца, там ужо ўсё спідометр, хуткасць гэта вельмі абстрактны панятак, так? Ну, як ты перадаш хуткасць? Як ты едзеш, як ты перадаш хуткасць, так? Але вось все людзі, якіх ёсць аўтамабілі, ну, хуткасць, так, вось хуткасць такую, а я вось так могу ехаць хутчэй. Все прыкладна разумеюць, пра што ідзе гаворка. Нават, можа, лепш, чым чалавек, які фізік, але не ездзіць на аўтамабілі, так, бо ён не будзе мець гэтага досведу. Ну, вось такія думкі. Слухай, я хацела трошкі па-іншаму адказаць на гэта пытанне. Навука для мяне гэта не пра карыстацца пладамі навукі. Вось той чалавек, які карыстаецца аўтамабілем, гэта не значыць, што ён неяк наблізіўся да навукі. Таму што навука для мяне гэта разуменне таго, як нешта працуе. Вось гэта прычынна следчыя сувязі. Калі ты кіруеш аўтамабілем, ты можаш абсалютна не разумець, што адбываецца ўнутры. Калі ты ўключаеш тэлевізор, ты
все, что робіш, от націскаєш кнопку. Ти до навуки таким чином не докранаєшся. Ти докранаєшся до того, що наука зробила. Причина слідчих сувязей, як що працює, як получається натискання кнопки з нейкими там процесами внутрі пульта і там телевізор, ти не розумієш. Для мене розуміння равно наука. Коли розуміння нема докранання до науки, ти просто користаєшся. Тому я ось відкажу на питання з позиції ось гэтага тлумачення науки. Мне здаецца, што вось палітыка гэта абавязак, гэта патрэба кожнага. Таму што вось як Воля сказала, гэта і паветра, гэта і садок, гэта твая пенсія, гэта ўсё. Калі ты гэтым не разлічваеш, што гэта твая патрэба гэтым цікавіцца і разбірацца, ты будзеш у кепскім стане. Навука гэта элітарная рэч. Разуменне таго, што адбываецца, гэта больш пра жаданне, больш пра дачыненне да нейкага вышэйшага ўзроўню піраміды Маслоў. Гэта дакладна не пра палітыку. Палітыка ніжэй па пірамідзе Маслоў, чым навука. Таму што ты зноў жа можаш карыстацца, не разумеючы, чаму гэта так адбылася. І вось мне здаецца, гэта больш пра калі ты жадаеш палепшыць якасць жыцця, калі ты жадаеш перайсці на нейкі вышэйступны ўзровень асэнсавання жыцця, зноў жа вось піраміда Маслоў, наступны ўзровень ты хочаш перайсці, ты ўжо наеўся, ты ўжо ўсяго нарабіў і ты хочаш зразумець, як палепшыць сваё жыццё, тады ты можаш зразумець, як працэсы працуюць, прадказаць нешта з гэтага разумення і зрабіць выбар лепш. Вось як калі вяртацца да конкретных прыкладаў, вось хімія, ты можаш сказаць, што мне не трэба, я вось хіміяй бытавой карыстаюся парашком, мне дастаткова. Але калі ты карыстаешся хіміяй бытавой без разумення хіміі навукі, ты будзеш разлічваць на пасрэднікаў, кшталту маркетолагаў, якія табе скажуць, вось гэты сродак, вось для гэтага адзення, а гэты сродак для падлогі. А калі ты перайдзеш на наступны ўзровень, навуковы разуменне ўзровень, ты ўжо зможаш сам вырашаць, што табе сапраўды трэба, і ты зразумееш, што, напрыклад, мылам можна і падлогу памыць, і люстэрка памыць, і увогуле ўсю хату памыць. І табе трэба проста анучка з правільным механічнымі якасцямі мікрафібра, і рэальна мыла і вада. А ўсё астатняе гэта проста цябе штосьці прадаюць, забіраюць твае грошы, пагаршаюць тым самым якасць твайго жыцця, таму што ты мог патраціць гэтыя грошы на нешта больш прыемнае, чым бытавую хімію. І вось ты перайшоў на гэты ўзровень элітарны, свядома, і тады ты палепшыў жыццё. Але гэта не абавязкова. Ты можаш працягваць усё жыццё, мыць адным парашком а падлогу іншым парашком, і нават не ведаць, што табе не трэба два іншых. Гэта цяжка адсачыць, колькі ты згубіў, пакуль ты не прадумаў, не заўважыў прычынна-следчыя сувязі. Слухай, вельмі крутыя думкі ты сказала. Ведаеш, мне падаецца, часткова розніца і ў нашых з табой светапоглядах палягае у фізікі і хіміі. Фізіцы і хіміі чаму? Можа, не толькі. Але мне падаецца, што ты добра сказала. Як сказаць, фізіку прадаюць у тым сэнсе, што тебе прададуць машыну, ты будзеш на аўтамабілі ездзіць, у гэтым сэнсе, як прыладу, можа быць, з гэтага пункту гледжання. Але хімію вось так, якія рэчы, можа быць, прадаюць часцей. Вось я проста першае, што мне прыйшло да головы зараз, што я вось так падумала, сапраўды, все там фарбы для валос, там штосьці яшчэ, там зубныя пасты, там кремы, штосьці, гэта ўсё хімія нейкім чынам, так? І гэта ўсё напраўдзе прадаюць, так? З іншага боку, я падумала, тое, пра што ты сказала часткова, што чалавек на адным узроўні, пасля ён перайшоў на другі ўзровень, гэта часткова звязана звычайна працэс адукацыі. Калі ты на ўзроўні адным, ці проста, неважна, ці ты вучань у школе, ці ты проста вучань у шырокім сэнсе, ты вучышся. І тады, напрыклад, ты успрымаеш новыя веды на веру. Так, і ты ў нейкім сэнсе ад этого маркетолага нейкага, які сказаў прыгожа, што гэта добра, ты яму верыш, так? Пасля ты можаш пайсці да настаўніка хіміка, і ён тебе скажа гэтыя веды, але тебе трэба і яму паверыць, паверыць, што тыя веды працуюць. І пасля ён ужо падымаецца на ўзровень, калі ён можа гэтыя веды ўжываць. Вось прыкладна так. Вось я толькі могу сказаць пра сябе, калі ты казала цікава пра піраміду Маслоў, бо я акурат
не раз дзесьці казала, што так як я яшчэ і грамадскі актывіст у тым сэнсе, што я не ўвесь час папулярызоўвала фізіку. Я рабіла іншую грамадскую дзейнасць на мяжы IT і распаўсюду свабодных ведаў, свабоднай культуры, чагосьці яшчэ, калі я была ў Беларусі, то я ўяўляла, што у актывіста класічнага у яго піраміда Маслоў перагорнута. У тым сэнсе, што яму нужно спачатку, у нейкім сэнсе, ён пачынае з таго, што яму трэба, он хочет жить, то есть он думает о том, в якім грамадстве он хочет жить. И он думает, я не могу спокойно кушать, ходить в туалет, штосьці яшчэ, штосьці яшчэ, пакуль я не зменю грамадства на такое, у якім я хочу жить. І таму ён все робіць наадварот. І, напрыклад, у мяне зусім няма звычкі там клапаціцца пра сябе. Я не пакрыстаць нейкімі кремамі, там што-небудзь чымсьці яшчэ. Мне гэта вельмі трудна прадаць, тому што я разумею, мне трэба змяніць грамадства, так? І в гэтым плане то, што палітыка сказала мусіць быць ніжэй, вось гэта у нас саўпала, мабыць. Вось. Слухай, мне яшчэ падаецца, я праз прызму хімічную ўсё гляджу. Для мяне навука раўна хімія. Я вось зараз памылілася, мне здаецца. Калі вось з такога пункту гледжання глядзець на нейкую там астрафізіку, ну, усе больш такі абстрактна, матэматыку, нават фізіку, мне здаецца, гэта трошкі складаней прыцягнуць да практычнага і сказаць, што ну вось гэта дапаможа табе нейкія рашэнні ў жыцці прымаць. Таму што калі якія ты рашэнні будзеш прымаць, ведаючы там пра тэорыю струн, напрыклад, насамрэч гэта ніяк табе не дапаможа. Просто прымі, што гэта дадатковыя веды, як люксавы кавалак твайго мозга, які можа быць, можа не, але проста гэта крута і мець вось гэту люксавую як торбачку ў галаве. Гэтыя веды пра Але люксовые веды, такія як у тым ліку як это веды як філасофія на маім уяўленні, так? Штосьці такое, так? То есть такія веды некай новай тэорыі, якая нібыта ёсць, нібыта няма, але яна не даказана. Мне падаецца, што гэта падобна, то есть можна, я ўсё роўна магу гэта параўнаць і з літаратурай, і з філасофіяй, хаця, канешне, літаратура будзе перадаваць культуру. Але навошта культура? Ты можаш кушаць і без яе. Хутчэй, гэта стварае частку твайго, там, напрыклад, грамадства. Вядома, проста навуковая веда цэорыства не стварае, як бы не развівае менавіта тваю, там, не тваё грамадства. Але гэтая веда можа напаўняць цябе, можа напаўняць цябе радасцю, так? Зноў жа, ты можаш штосьці ведаць, і твой стан ад таго, што ты зразумеў некую логіку па-за гэтым, ты будзеш у іншым стане камунікаваць з іншымі людзьмі. Вось, хутчэй, гэта дае вось гэта, разумееш? Вось так же, як нейкая рэлігія можа быць. Ну, вось так. Гэта што вось я сказала пра матэматыцу сваю. Вось калі чалавек дарослы сталы сказаў, што гэта тое, што цябе будзе насычаць псіхалагічна, маральна радаваць цябе, цешыць і рабіць табе шчаслівым. Гэта тое, што ты сказала, тое, што мне некалі сказала матэматыца. І я зразумела, што менавіта так, неважна, хімія гэта, якая больш практычная, матэрыяльная, а можа астрафізіка, якая зусім там абстрактная і мала тычыцца жыцця. Яна ўсё роўна тычыцца жыцця праз вось гэта нейкую псіхасаматыку. Яна вось насычае цябе унутрана. Атачэнне мяняецца таксама. Вось людзі, якія цікавяцца нечым па-за межамі матэрыяльнага, яны іншыя людзі, быць сярод іх таксама мяняе і матэрыяльныя рэчы ў тым ліку тваім. Я вось хацела вам, дзяўчаты, у тэму пытання задаць. Мы ўжо трошкі пачалі з таго, што чаму чалавек абірае навуку. Вось кожны з вас там распавяла нейкую гісторыю, што быў чалавек, які вас натхніў. А ёсць яшчэ вось такі падыход, што ну вось ёсць людзі з такім навуковым складам ума, ёсць гуманітарыі. І тыпу гуманітарыям нам не дано пазнаць гэтую фізіку ці хімію ці матэматыку. І я так штосьці думала пра сябе, думаю, ну я вось такі гуманітары, я там гісторык, я літаратура, я там штосьці бла-бла-бла. А потым падумала, а можа проста ў маім жыцці не было такога чалавека, таму што я ў дзяцінстве, дарэчы, была вельмі добрая ў матэматыцы, у фізіцы да нейкага класа пэўнага. Я памятаю, у 7 класе добра гісторыя. У нас была вельмі крутая настаўніца фізікі, яна вельмі цікава распавядала. Яна нават не то, што распавядала нейкія гісторыі, яна не там не пра чорныя дзіркі, она гэтыя формулы умела цікава так распавесці, што я ўсё зразумела, як што працуе. І вось у нас нейкія там зімовыя канікулы,
дзеці святкуюць Раство, Новы год, і яна дала, памятаю, 40 задач і сказала: "За кожныя 5 я ставлю вам пяцёрку". І ніхто ў школе не зрабіў гэтыя задачы, а я сидзела 2 тыдні і зрабіла ўсе 40 задач. І яна мне паставила 7 пяцёрак акурат. І я вось зараз думаю, а О, вот ну, что ты кажешь? Ну, слухай, и после этого ты кажешь, что ты гуманитарий. вось і я думаю, пасля гэтага ў нас памянялась настаўніца фізікі, такая прыйшла вельмі нецікавая, вельмі у яе была падыход: "Вось вам падручнік, прачытайце параграф, перакажыце", штосьці такое. І мне цалкам згубілася цікавасць да матэматыкі, да фізікі. І я вось зараз, што напэўна гэта ўсё-такі, ці верыце вы ў гэты падыход, што ёсць людзі гуманітарыі цалкам, ёсць людзі навукоўцы, ці не залежыць ад нейкіх там ад гэтага? Ну, давай, Давай Света, ты ну. пачні, я падумаю троху. Слухай, я все больше приходжу до выводу, что вот як бы жорсткага такого падзялення няма. Я прыходжу, можа быць, да выводу, што чалавек можа толькі самавызначыць сябе. Конечно, социум ему помогает. Социальная обстановка может быть такая, что нам сказали, ты мусіш выбраць ці адно, ці іншае. Ты няма опцыі 2. І чалавек такой: "А, ну тады я ўжо што-то з гэтага зараз выберу", і ўсё. Але мне падаецца, што гэта насамрэч не так. Проста гэта такі стэрэатып, і ён доўгі час існуе. Вядома, могуць быць людзі, якім больш цікава адно, больш цікава другое. Але я хацела, напэўна, прывесці троху іншы прыклад, так? Што працуючы ў школе, так, працуючы, напрыклад, у школе зараз у Варшаве, маючы камунікацыю з рознымі настаўнікамі фізікі, якія з розных краін, так, пры гэтым, я бачу, што можа быць сітуацыя, што, напрыклад, настаўнік фізікі мае валодае, вот як я распавяла, да, і ведамі па самому прадмету, як называю это, hard, так, веды, і ён валодае софт-скілламі па данесенню інфармацыі. Напрыклад, ён можа яшчэ і прадаць гэту фізіку, так, папулярызацыйнымі здольнасцямі. А гэта не фізіка. Так, здольнасці прадаць гэта не, ну, гэта не тэхнічная здольнасць, гэта не навук, ну, как, калі вот лічыць гуманітарій, это не тэхнар, так, ужо. З іншага боку, ёсць іншыя настаўнікі, якія свой прадмет, як фізіку, калі паслухаць, як яны вядуць занятак, вельмі добра яны ведаюць фізіку, так. Але яны не цікавяцца палітыкай, нічым іншым сапраўды. І тут узнікае таксама пытанне. Людзі жывуць у еўрапейскім звязе і не цікавяцца нават палітыкай і не разумеюць, як дэмакратычныя там розныя інстытуты працуюць. І калі я пачынаю, чалавек з Беларусі пра штосьці гутарыць з імі, я бачу, як я ім дыскамфортна, як яны хочуць, каб я сышла, так? І ці можа быць так, што гэтыя настаўнікі, як бы у іх есть гэта здольнасць фізікі, але такое пачуцце, што вось іх асноўная мэта гэта проста вось хадзіць на нейкія там імпрэзы, атрымоўваць некае задавальненне на нейкіх канцэртах, добра пакушаць, ну і ўсё. І тут таксама ты такі, вось чалавека можа быць вельмі добрыя здольнасці проста такіх паміж асабістых камунікацый, у тым ліку і фізічныя здольнасці, ну гэта цалкам аторвана. Так, тут урок я даю веды па фізікі, а са ўсімі астатнімі людзьмі я размаўляю пра ежу. І я не магу зразумець, хто гэты чалавек па натуры. Он мае светапогляд навукоўца, ці ён мае іншы светапогляд, і навука для яго проста вось як прылада, якой ён зарабляе грошы. Так? Ну, проста он можа расказаць. Ну, Вельмі цікава. Вось мне падабаецца, што вось гэта зноў жа пра тэрміналогію. Гуманітарый часта замяняе проста такое мысленне зусім не навуковае, не гуманітарна-навуковае. Гуманітарый гэта ж таксама навукі. І вось часта бывае, што людзі кажуць: "Я гуманітарый", а насамрэч гэта ўвогуле не пра навуковы светапогляд. Маё меркаванне, калі вось гуманітары і негуманітары размяжоўваць у межах навуковага светапогляда, я для сябе зрабіла вывад. У мне было адчуванне, што гэта розныя людзі, нават калі гэта навукоўцы, гуманітары і такія хімікі, напрыклад. І я, можна сказаць, абыходзіла людзей вось гуманітарных, нават навукоўцаў.
Але мне здарылася змена ў жыцці. У меня муж навуковец, які гуманітары. І вось гэта насамрэч нешта, што дапамагло нам скантактаваць, таму што у яго было пэўнае стаўленне, у мяне было стаўленне пэўнае да гуманітарыяў. А апынулася, што па сутнасці гэта ўсё яшчэ навука, гэта ўсё яшчэ мысленне абстракцыямі, ідэямі на зусім іншым узроўні, і мы шмат чаго адно аднаму даем. Нават там, дзе мне здавалася, гэта не навука, гэта там проста мазня па палатну, ці там крэатыўнае пісанне, гэта проста вось штосьці ты прыдумаў, і няма нічога навуковага і строгага там, просто вось выплеснуў эмоцыі і нічога з гэтага на будучыню ты не прадкажаш, як вось там хімія робіць. А апынулася, што гэта зусім не так. І крэатыўныя метады, як ствараць крэатыўнае пісьмо, як пісаць, як маляваць, яго можна перакласці нават на навуковую, на хімічныя тэрміны. І я зразумела, што вось шмат чаго падобнага. Я нават пачала вось думаць пра тэрмадынаміку, вельмі такую хардкорную матэматычную рэч у хіміі, праз вось нейкія гуманітарныя навукі, праз псіхалогію, напрыклад. І псіхалогія гэта, не гледзячы на тое, што там мала матэматычнага апісання, напэўна, таму што цяжка гэта даследаваць. Але там усё роўна вось нейкія канцэпцыі вельмі крэатыўныя. Такія крэатыўныя, што я нават калі перакладаю вось на мову матэматыкі, я думаю, што, а я нават не ведаю, як гэта матэматычна вось апісаць вось гэтую складанасць усю гуманітарную матэматычным спосабам. Ну, я не супер добры матэматык, таму я выбрала хімію, там менш матэматыкі. Вось. Карацей, я пра тое, што мне здаецца, гэта проста праз уплыў грамадства, якое табе кажа, што давай-ка ты ўжо, сябра, вырашыш, ты хто, чым ты займаешся. І чалавек у нейкі момант пачынае хадзіць на літаратуру, а не на матэматыку. І з цягам часу гэта назапашваецца проста банальна веды. І ты ўжо такі, ну ўсё, я матэматык хардкорны, хімік. Я вось як бы па прафесіі, куды ні плюнь, у мяне не было ніякага абмежавання. Радыёхімія, радыяцыя, хімія, толькі так, нічога іншага. Але я бачу, што па натуры я магла б лёгка пайсці ў танцы, у акторскае майстэрства, можа, маркетынг. Чаму не? Не толькі таму, што ў нейкі момант мне трэба было здаць цэнтралізаванае тэставанне, і там трэба было ісці ва ўніверсітэт. Ты не мог выбраць танцаваць і вырашаць задачкі па тэрмадынамікі. Як бы не варыянт. Гэта несур'ёзна як бы спалучаць. Таму гэта эканамічная мадэль, грамадскі ціск, як бы кажа, ты або гуманітарый, або ты такі хардкорны матэматык. Па факту, мне здаецца, у нашых галавах большасці людзей і тыя зоны там мозга развітыя больш ці менш. Усё ж такі мала такіх вось, хто выключна вось гуманітары, выключна хардкорны навуковец. І хутчэй за ўсё гэта праз тое, што занадта шмат досведу яны атрымалі ў адной галіне і мала ведаюць пра іншую. Таму вось яны так лічаць. Мне здаецца, наш мозг, ён і тое здольны успрыняць і развіць і атрымаць асалоду ад гэтага. Вельмі класна ты сказала пра танцы. Я ў гэты момант увогуле падумала, што я шмат год, можа, 10 год хадзіла на кружок па танцах, просто калі ўжо і вучылася, і пасля працавала в універе. Ну, можна, канешне, было і больш часу прысвячаць, і вядома, тады б ужо і дзесьці выступаць. Але і пры гэтым я магла там дзесьці выступаць. З іншага боку, цудоўны прыклад агульнабеларускі у тым, што мы IT-краіна, так? Што все пашлі в IT. То есть тыя, хто быў гуманітарыем, не быў, неважна, кожны падумаў у нейкі момант, а што я не змагу пайсці в IT? І пайшоў, і у мяне амаль кожны з моих знаёмых быў такі чалавек, які, калі ён не стаў там QI-тэсціроўшчыкам, ці калі ён не стаў дызайнерам, калі ён не стаў HR-ам, то ён схадзіў на курсы, на адну з гэтых спецыяльнасцей, як мінімум. І хутчэй за ўсё, у выніку ён сказаў, все там зразумела, но настаўнік быў нейкі не такі. Кожны мог перавучыцца в IT пры жаданні. Гэта я да таго, што беларусы могуць проста ўсё, мне падаецца. Просто калі б у нас зараблялі в асноўным на танцах, насамрэч зарабляюць. Ну, вось калі пайшла вось гэта вось мода на танцы на пілоне, так, калі яна пайшла ў пачатку
напэўна, у 2010-х годах, так. Я памятаю, што я пайшла туды адразу, так, а пасля стала гэта ўсё больш модна і модна, але тыя дзяўчаты, якія рабілі школы, напрыклад, у Мінску, ну, з іншых гарады не ведаю, яны былі лепшымі, яны пасля выйгрывалі конкурсы і в Киеве, і в Москве, і пасля яны ехалі, адна дзяўчына паехала там в Дамініканскую рэспубліку, адкрыла сваю школу, ці там вела заняткі. Карацей, да таго, што ўзровень вось гэтых беларускіх дзяўчат з танцамі быў вельмі высокі. Мне падаецца, гэта таму, што людзі перфекцыяністы, так? Яны думаюць: о, Беларусь у нас не цэніць, трэба стаць лепшым, а пасля ты лепшы ў свеце ўжо. Ну, моўна так. Я проста назірала за гэтымі супольнасцямі танцавальнымі доўгі час, пакуль хадзіла ў розныя школы, як яны там раздзяляліся, знікалі новыя школы, паміралі, штосьці яшчэ. Гэта было, ну, надзвычайна цікава. Ну, вось, так. Танцы, ну. Так, я так само на таких танцы ходила. Вось і Ну, рассказываешь. Слухай, Так мне што, цікава. хлопцы, выбірайце дзяўчынаў задротаў навукоўцаў, бо ўвесь вялікі шанец, што яны хадзілі на танцы на пілоне. Ну так, так. Я пра гэта раней не думала, але зноў жа, так, вось в гэтай школе я пазнаёмілася з настаўнікам, так, его зовут Дарек, і вось гэта той настаўнік, якому я вучуся, па сутнасці, як можна гэту фізіку больш проста і цікава паказваць, так. І вось ён як бы дадаў мне ў думкі такую ідэю такога падыходу, што зараз у школах у асноўным, канешне же, навукі дзеляцца вось фізіка, хімія, біялогія, там, напрыклад, геаграфія, да? Ну, мы все это ведаем. Але ідэя можа быць такая, што важна змяніць падыход з пункту гледжання таго, не то, что мы вучымся предмету, а то, какую проблему мы хотим решать. Так? Магчыма, гэта не на ўзроўні там малодшых класаў, але магчыма, это можа ўжо ўводзіць на ўзроўні старэйшых класаў. Напрыклад, калі у нас праблема, не ведаю, таго ж там забруджвання паветра, ці забруджвання вады, ці нейкіх кліматычных зменаў, то гэта комплексная праблема, якая патрабуе як бы і хіміі, і фізікі, і геаграфіі, так? І чалавек мусіць ужо мець паміждысцыплінарныя веды. І важна да гэтых дзяцей, да, в адукацыі, в адукацыйным працэсе ўжо даносіць, што ты не можаш толькі, ну, як бы вывучыць адну фізіку, так, ці толькі адну хімію. Табе трэба ведаць яшчэ іншае. Вось я спачатку падумала, што не, ну як жа гэта вось всю сістэму замяніць, а я, напрыклад, не ведаю нічога, там, хіміі не ведаю, біялогіі, я бы вот не смогла быць такім настаўнікам. Але чым далей, мне гэты падыход больш падабаецца. Я дагэтуль не магу быць настаўнікам хіміі ці біялогіі, але ідэя мне падабаецца, што падыход ад праблемы, якую трэба рашаць. Вось так. Вельмі, слухай, цікава, вось і да нас данёс гэты чалавек гэту думку. Я зараз сижу і разумею, што калі вось увесці дысцыпліну не хімія, фізіка, вось матэматыка паасобку, а прадмет кліматычныя змены, і тут табе і палітыка, і экалогія, і хімічныя працэсы, і фізічныя, і геаграфія. Тут як бы ты ўсё адразу і больш так блізка да жыцця, больш вось гэтага сторытэлінга будзе дзяцей, і захапіць можна і адразу розныя думкі і задачку недзе усунуць хімічную у гэтым кантэксце. А на наступны занятак уже расказаць пра палітычныя працэсы ў свеце. Ну, вельмі цікава, але, канешне, гэта нейкія прыватныя школы, напэўна, такое могуць зрабіць на лакальным узроўні. Пакуль это не цікава і прыватнай школе, так, то гэта, ну, прынамсі, той школе, якой мы працуем, гэта таксама не цікава. То есть, это хутчэй на ўзроўні актывізма, калі актывісты такія, якія, ведаеце, стучацца там усе ўніверы, школы, кудысьці яшчэ і расказваюць, как ты сведкі Єговы, што можна змяніць падыход, можна рабіць так, можна рабіць так, вось так. То есть, гэта троху такія, ну, як вось, у тым сэнсе актывісты, што это людзі, якія бачаць нібыта будучыню, якая можа быць, і хочуць ее наблізіць. Кажуць, глядзіце, я вас уже бачу будучыню. Ну, вось такая цікавая ідэя. Але я зноў жа прывяла вам прыклады пра іншых настаўнікаў, якім в асноўным, напрыклад, больш цікава, ну, атрымаць задавальненне ад жыцця. І ім не цікава. Ці, наадварот, людзі, которые з'яўляюцца кар'ерістамі, так, якім важна кар'ера, і яны ўжо бачаць, так, што рабіць, ну, в сваёй галіне. Навошта мяняць падыход? Ім трэба вучыцца быць. Ну, а яны не хочуць вучыцца, яны хочуць атрымаць статус.
Так. Гэта цяжка, просто цяжка мяняць. Гэта вот цалкам мяняе вось сістэму адукацыі і хрусі папалам, як там у той песні. А, і галоўнае, што гэта як бы калектыўная свядомасць мусіць дайсці да гэтага, што вельмі цяжка. А па-другое, яшчэ ж, а, ну, і як гэта ўсё практычна дасягнуць? Як бы перавучыць усіх не варыянт. А, я не ведаю, знайсці нават Можливо, тых таленавітых людзей. Ну ладно, гэта ўжо мы можливо, разважаем далёка ад да, рэчаіснасці. але калі быць проста адкрытым да хаця бы такіх настаўнікаў, якія прыносяць штосьці новае і даваць ім свабоду гэта прыўнесці, так? Сказаць, правядзі некае мерапрыемства, імпрэзу, зрабі такі сумесны занятак, то гэта будзе патроху што-то змяняць. Ну, зноў жа, я падзялілася менавіта таму, што я таксама бачу, што гэта важны падыход, і таму што для мяне асабіста было вельмі трудна матываваць сябе, вось, напрыклад, што-то рашыць нават тую ж задачу, калі я не разумела, а навошта я буду яе рашыць. Я, напрыклад, ну, не хацела вучыць той же там англійскую мову, так? Калі я там жыла ў Беларусі, і маі там бацькі, мая сям'я ніколі не выязджалі ні ў якую англамоўную краіну, навошта я буду вучыць англійскую мову, калі я ўсё роўна нікуды не паеду. І гэта было мяжой для мяне, што я не бачу сэнсу. Як толькі там в моладзевай арганізацыі, нашым калектыве, мы пачалі рабіць міжнароднае супрацоўніцтва, так, з іншымі ініцыятывамі, я пачала перакладаць тэксты на англійскую мову. І ў мяне все гэта веды, якія я там вучыла, я лёгка перакладаю, апынулася на мяне глядзяць такі: "Света, ты яшчэ англійскую мову ведаеш? Нічога сабе". Ну, вось гэта прыкладна так. То есть трэба, вот для мяне вельмі важна разумець, навошта я штосьці вучу, так? Калі, калі я не разумею, гэта і не цікава. Ну, вось, гэта. Так, Оля хацела пытанне. Так, я хацела апошняе пытанне і потым я аддаю як это бразды праўлення Яне. Ты вось сказала перад гэтым пра то, што беларусы суперперфекцыяністы. І мне ўзгадалася, што я калі рыхтавалася да гэтай гутаркі, я паглядзела раніцу на Белсаце, дзе ты была з дзяўчынай, якая таксама яшчэ з'яўляецца рэдактаркай журнала памылка. І ты распавядала пра гісторыю стварэння журнала, што вось ёсць там памылкавыя вымярэнні, вы скарацілі да памылкі, і што ў навуцы вельмі нармалёва, што ты робіш памылкі і праз памылкі ты паляпшаеш сябе там праз эксперыменты пра штосьці. Але для беларусаў гэта вельмі цяжка, таму што ўсе беларусы ёсць там сіндром выдатніка выдатніцы, перфекцыяністы, і для іх памылка гэта вельмі страшная. Ты таксама сказала, што вось ты б хацела, чтоб для грамадства таксама вывучыла, што памылкі гэта нармалёва. А як увогуле вось ты, Яна, як увогуле ты і Яна прыйшлі да таго, я ведаю, што дакладна у вас таксама быў гэты сіндром выдатніцы, што як гэта ў навукі трэба ўсё сразу ідэальна. Ці было вам цяжка спачатку гэтыя эксперыменты рабіць і разумець, што з часам можа быць вельмі вельмі доўгі шлях да таго ідэальнага, і ён праходзіць праз памылкі. Яна, ці ты хочаш Так, пачаць? у меня есть вельмі strong opinion наконт сіндрома выдатніцы. Сіндром выдатніцы гэта ўвогуле гучыць, як быццам бы праблема ёсць у чалавека. Ён выдатнік, і ён яго сіндром. А з чалавекам нічога няма праблемнага. Адчуваць, што ты як бы хочаш занадта шмат, што вось гэтыя ўсе сімптомы, якія асацыююцца з выдатніцамі, гэта нармалёвы працэс паспяховага чалавека. Як бы так, гэта нармалёва хвалявацца, што ты недастаткова добра зрабіў, калі ты мецеш кудысьці высока. Гэта не нешта адмысловае беларускае ці там жаночае. Гэта проста паказчык, што ты чалавек амбіцыйны, што ты рухаешся кудысьці насуперак перашкодам. І таму ты так адчуваеш. Вось гэта тое, што я заўсёды, калі чую вось гэта імпостер сіндром, сіндром выдатніцы, мне такая казаць ці не казаць, што гэта не нешта медыцынска нездаровае з чалавекам. Гэта з грамадствам нешта не так, што яны прыдумалі сіндром выдатніцы такі тэрмін. Таму што гэта абсалютна нармальна. Гэта як не ведаю сказаць там, што чалавек, які наедаецца пасля таго, як ён еў, у яго сіндром наеўшагася чалавека. Не, ты просто як бы рухаешся, нешта працуеш, і нейкі момант ты пачынаеш вось гэты працэс ідзе вось у гэты кірунак.
І гэта не сіндром выдатніка, гэта просто значыць, што ты заўсёды расцеш і паляпшаешся. Таму Ведаеш, мне падаецца, мы проста не зусім па-рознаму разумеем, што гэта. Для мяне чаму дрэнна сіндром выдатніцы, таму што людзі баяцца зрабіць памылку, і часам яны ці не пачынаюць гэтую справу, ці яны зрабілі памылку, і яны сябе будуць гнабіць да канца жыцця. Вось тое самае: "Ой, а чаму я па-беларуску не размаўляла 10 гадоў таму? Я дрэнная беларуска, выпісуйце мяне з беларусаў". Ці там: "А чаму я ў 10 гадоў таму не выходзіла на плошчу, а толькі зараз выйшла?" Ну, вось для мяне вось гэта пра сіндром выдатніцы. Ці сіндром выдатніцы, што я настолькі баюсь, што я зраблю штосьці не ідэальна. Я ўжо распавядала, што я баюся хадзіць на інтэрв'ю, таму што ў мяне ангельская не ідэальная. Я там сумняюся ў сваіх там якасцях якіхсьці, і я проста, мне становіцца фізічны блок. Я разумею, што я не зраблю гэта ідэальна, і я не пайду туды. Для мяне вось гэта дрэнна. М. Ну, я і не знаю, штосьці мне няма такого адчування, што гэта беларускае нешта, зноў жа. А, Мне здаецца, гэта просто, ну, такое, цяжка рабіць нешта новае. Вось і ўсё. Гэта не нешта пра выдатнікаў. Это як бы не выдатнікі таксама баяцца пачынаць новае, перахадзіць на беларускую мову ці ісці на інтэрв'ю. Это просто бар'ер для пераходу для зменаў. І гэта не пра тое, што ты выдатнік ці вось менавіта пра баязнь зрабіць памылку, гэта пра тое, што ну трэба нешта мяняць у звычайным. І гэта непроста. І гэта не кажа, што ты там выдатнік ці не выдатнік, гэта проста кажа, што ты нешта робіш новае, і гэта як агульначалавечая такая прызнак, што гэта будзе складана. Вось. Я ўжо нешта не на пытанне адказала, але ну. Все, ну, ты добра адказала, так? Я тады магу зараз сказаць сваю думку. Я бы не назвала, што я выдатнік, так? Хутчэй, магчыма, проста у мяне такі склад характара, што калі я чалавек і вось я пантаны нечым, так? То я вось как это у мяне гіперфокус, я гэтым пачынаю займацца, пагружацца ў нейкую тэму, і пасля я просто гэта я не была такім чалавекам, можа быць, заўсёды, ці я не заўсёды разумела гэта, але ў нейкі момант я зразумела, што калі я пагрузілась в нейкую справу, я змагла зрабіць ее на такім высокім узроўні, на якім я не чакала, што магчыма будзе зрабіць. Напрыклад, в 11 класе я прачытала вельмі шмат кніг пра мастака Сальвадора Далі і вырашыла, што я стану сусветным мастаком, як Сальвадор Далі. І я перамалёўвала карціны, штосьці яшчэ, я малявала карціны древніх масцяроў. Мяне ніхто гэтаму спецыяльна не ўчыў. Я проста сидзела і малявала гадзінамі. Калі я пасля глядзела фотаздымкі са свайго пакоя, у меня все сцены была увешана малюнкамі, партрэтамі, чымсьці яшчэ. Гэта выглядала як вот фільмы пра маньякаў, так? І вось у чалавека вісіць гэта, так? Ці пра дэтэктываў, якія шукаюць таго маньяка, вось такое. І вось пасля, калі я перамалявала, вы можете пасля паглядзець карціну Сальвадора Далі «Адкрыцце Амерыкі», яна мае вельмі шмат дэталяў. Я малявала ее 9 месяцаў. І калі я перамалявала і пабачыла, я зразумела, што ну гэта некая гэта вельмі дзіўна, так? Але чалавек, я вот змагла гэта зрабіць. І пасля я зразумела, што калі мне вельмі штосьці будзе цікава, я змагу у гэтым больш-менш разабрацца. Вядома, гэта не на ўзроўні мастацтва ў тым сэнсе, што я не тот мастак, які займаецца сучасным мастацтвам, ведае гісторыю мастацтва, разумееш, это не ў гэтым сэнсе. Але просто калі вас штосьці натхніла, чалавек можа ўзяць, пагрузіўся ў гэтую справу. У той же час я зразумела, што калі мне штосьці не цікава, як інтэрнэт ідзе, окей, мне падалося тармазіць, калі мне штосьці не цікава, я гэтым увогуле не магу займацца. І таму, калі, напрыклад, у мяне было размеркаванне, яно было в IT-канторе, я вельмі кепска працавала, што мне ажно не далі завершыць размеркаванне. За паўгады да размеркавання сканчэннем сказалі: Светлана, калі ласка, не прыходзьце на працу больш. Мы будзем вам плаціць, толькі не прыходзьце на працу. Таму што вы займаеце месца, якое мы можам пасадзіць другога чалавека. І гэта я хочу паказаць прыклад таго, што я для сябе зразумела. Калі я займаюся тым, што мне не падабаецца, я не магу гэтым займацца ўвогуле. Але калі я займаюся тым, што мне падабаецца, я буду займацца гэтым добра. Прычым так, што іншыя людзі падумаюць, што я перфекцыяніст, хаця мне проста вельмі падабаецца, так?
і я адкрыта, гатова вучыцца і гэтак далей. І для сябе я зразумела, што мне трэба штосьці знайсці, што мне падабаецца. Пасля вось гэтага сітуацыі я шукала, а што мне рабіць, так? І калі у мяне быў варыянт пайсці в універсітэт выкладаць там лабараторныя работы, я подумала, дык гэта вельмі проста, няма чаго рабіць. Трэба толькі расказаць тое, што я ведаю, а я гэта ўсё ведаю. І апынулася, што я зразумела, што мне проста тое, што мне падабаецца. І мне гэта я вельмі доўга шла да гэтага. Ці я зразумела, мне, напрыклад, падабаецца рашаць задачы. Так, вот як твоя наставница по математике. Я решила задачу, поглядела, ну, конец подручника, правильный отказ. Вау, адреналин, так, и там дофамин, так. Я зразумела, а мне падабаецца рашаць задачы. Вот уявіце себе, чалавек, які вучыўся на айцішніка, знаходзіць сябе ў грамадстве, якому падабаецца рашаць школьныя задачы. Ты думаешь, кем мне теперь стать? Ну, відавочна, настаўнік – это невысокооплачваемая праца. Тым не менш, я разумею, настаўнік – это самае блізкае, што мне прыносіць радасць, так? Ну, ці там яшчэ грамадская дзейнасць, так, рабіць штосьці для грамадства. Зноў жа, я толькі займалася гэтым як валанцёрскай дзейнасцю, я не атрымала за гэта грошы. І гэта тое, што мне падабаецца. Гэта да чаго? Да таго, што як бы я просто побачила хутчэй беларусах тое, што многія людзі займаюцца насамрэч чым, што ім не падабаецца. І яны не могуць зрабіць выбар у тое, што ім падабаецца. І гэта вельмі страшна, тому што няма ніякай такой культуры і вельмі мала такіх прыкладаў. Калі ёсць такія людзі, яны выглядаюць вар'ятамі. Канешне, калі У нас ёсць вось гэта ўсхваленне стабільнасці. так, Стабільнасць без перамен, без памылак, стабільнасць. Стабільнасць гэта як бы раўно добра, а нестабільна і раўно кепска. І вось мне так. здаецца, гэта вось адтуль. І гэта таксама, але я для сябе зразумела, што стабільнасці не існуе. Так, калі мяне звольнілі з працы в універсітэце, і я пачала працаваць як рэпетытар, я думала, а раптам ко мне не прыйдуць вучні, а раптам, ну, не будзе вучня, я не смогу тады, ну, у мяне недастаткова будзе грошай на ежу. Добра, што было дзе жыць, так? Але так складваліся абставіны, што чым далей ты штосьці робіш, тым падварочваецца ўсё больш іншых магчымасцяў. Нават калі не тых, якія ты адразу чакаў. Просто так, як у цябе і так трэба выжыць, ты бачыш новыя магчымасці, ты такі, добра, я згаджаюся на тую магчымасць, якую я ніколі не рабіў раней. Ну, вось прыкладна так. То есть, але я зразумела, што можна выжыць в нестабільнасці. І вось у гэты момант я зразумела, ну, тады я змагу ўсё. Так? Калі ўжо можна выжыць, нават калі ты не ведаеш, ці будзе ў цябе праца, тады дакладна ўсё атрымаецца. Вядома, зноў жа, гэта больш пазітыўны такі настрой. Я памятаю, мы дзесь там перепісвалі, што у меня за таксічная, можа, пазітыўнасць. І гэта часткова таксама іграе такую роль, што ты не даеш сябе апусціцца в суму гэтай. Ну, і ў гэтым сэнсе, што ў нейкі момант, так, у нейкі момант, калі падвярнулася гэта назва памылка, у нейкі момант пры нейкай размове мы проста з дзяўчатамі так вот славілі, што а мы-то думали про памылкі ў навуцы, мы думали про памылкі ў сэнсе, ну, вось, памылка там лінейкай памераў, так? Але ж у грамадстве гэта так актуальна, гэта же насамрэч так актуальна. І вось гэта выпадкова так прыйшло, што гэта апынулася актуальна для грамадства. Хаця, калі казаць пра памылкі ў навуцы, гэта я ведаю толькі больш з гісторыі навукі. Так, я больш ведала розныя прыклады накшталт такіх, што, напрыклад, там напрыканцы пачатку 20-го стагоддзя лічылася, што вся фізіка адкрыта, што ўжо няма чаго ўвогуле адкрываць, так? І вельмі гэта канец 19-го, пачатак 20-го стагоддзя. І, напрыклад, вельмі цікавая гісторыя пра навукоўца Макса Планка, які па сутнасці з'яўляецца бацькай квантавай механікі, новага аграменнага раздзела фізікі. Па сутнасці на квантавай механікі працуюць і мабільныя тэлефоны, якія камп'ютарная тэхніка, так, электроніка працуе на гэтых эфектах, нават калі мы не до конца ведаем, як яна працуе. І тады настаўнік Макса Планка сказаў яму, слухай, ужо все фізікі адкрыта, так, лепш не ідзі фізіку. Там, я ведаю, што ты добры піяніст, ідзі іграй лепш на піяніне, і ўсё. Ну, фізіка, ты лепш станеш музыкай, так, чым пойдзеш фізіку. І Макс Планк яго не паслухаў, ён пайшоў фізіку, больш за то, што ён адкрыў гэту пастаянную планку. Па сутнасці, на той момант фізікі існавала толькі праблема ультрафіолетавай катастрофы. Так, там была неправільная формула для выпраменьвання абсалютна чорнага цела, якое можа паглынаць все даўжыні хвалі, і, адпаведна,
выпраменьваць. І ён вырашыў гэтую праблему, але он вырашыў яе нестандартным спосабам. Ён думаў, што ён робіць кастыль. Ну, в маім уяўленні гэта і быў такой варыянт памылкі, што чалавек спрабаваў паставіць як бы гэты кастыль па-беларуску, прабачце. Можа, падкажаце? Добра. Так, пішыце вашы У каментары. каментарах, сябры. Так. Ён спрабаваў падставіць, каб проста гэта формула як бы хоць неяк працавала. А апынулася, што ён зрабіў фундаментальную ну, як бы прырашэнне, дадаванне веды. І пасля ён нават не лічыў, што ён бацька квантавай механікі. Ён казаў: не, квантавая механіка мне не падабаецца, так? Але гэта было фактам. І вось гэта я як прыклад таго, што людзі, якія рабілі нейкія адкрыцці, яны проста адпісвалі тое, што яны бачаць, так? Апыноўвалася пасля, што веда проста наращивалась. Ці там, калі глядзець гісторыю атома, былі розныя мадэлі атома. І казаць, што адна з іх правільная, а другая неправільная, нельга. Кожны новы навуковец мяняў мадэль, значыць, папярэдні, можна сказаць, зрабіў памылку, так? Але хтосьці павінен быў пачаць і прапанаваць хоць нешта. Каб пасля была другая мадэль, трэця мадэль, чацвёртая мадэль. Вось такім, калі я вось начыталася гэтай гісторыі фізікі, я зразумела, што гэтыя навуковыя адкрыцці, яны не робяцца так, што адзін чалавек вельмі доўга думаў і пасля напісаў формулу. А робіцца так, што паралельна шмат людзей робяць розныя формулы вылічэння. Пасля іншыя робяць на іх базе, а аказваецца ў канцы, што тыя, хто бы першы, памыляліся. Так? Ньютон таксама памыляўся, так? Згодна з тэорыяй Эйнштэйна, тому што Эйнштэйн як бы пашырыў яго. Разумееце, атрымаецца, што амаль кожны з гэтых мужикоў, якія штосьці зрабілі адкрыцці, яны зрабілі памылкі все, тому што новы чалавек, па сутнасці, і ў філасофіі кажуць так же робяць. Прыходзіць новы філосаф і кажа: мой настаўнік зрабіў памылку, зараз я придумаю новую філасофскую тэорію і называю себе філосафам і маю права гэта зрабіць, тому што я знайшоў, якая памылка майго настаўніка. І таму я зразумела, што памылкі гэта проста як бы кругазварот, гэта экасістэма памылак, якая мы мусім зразумець, што она ёсць, і калі мы гэта разумеем, калі мы адносімся ставімся да гэтага лягчэй, мы проста ўжываем гэта на сваю карысць і можам далей рабіць гэтае развіццё. А калі занадта, канешне, перажываць за гэтага і падавацца быць толькі ўсё дасканала, гэта вельмі шмат энергіі, і гэта амаль немагчыма. Траціш на вельмі шмат энергіі на тое, каб не памыліцца. Ну вось. Прабачце, калі я занадта сышла. Хочацца выразаць гэты кавалачак. Так класна сказала. Вось сапраўды, вось гэта экасістэма памылак. Вось навука гэта экасістэма памылак проста. І калі хочаш далучыцца да гэтай люксавай катэгорыі людзей, якія там на пірамідзе Маслоу высокай і разважаюць пра гэта, ты мусіш нырнуць, даць нырца ў гэтую сістэму памылак. Дарэчы, у меня сын, калі я спытала яго, это выразить можно, калі я сказала: что ты любишь, он мне адказаў: я люблю рабіць памылкі. Я так часто ему кажу: памылка, а я як бы кажу памылка і смяюся, што такі твар раблю і кажу: Ян, памылка. І он: га-га-га. Я люблю рабіць памылкі і жартаваць. Гэта мы вучымся так. Вось таму я і спытала, таму што ў нашым асацыяцыі памылка гэта дрэнна штосьці, вось дрэннае, не рабі памылак. А насамрэч, вось да, я згаджуся, Света вельмі класна сказала, і вы абедзве, што памылкі гэта вельмі крута. З памылак вырастае штосьці большае і вялікае, і ніхто не пачынае штосьці рабіць ідэальна. Калі чакаць ідэальнага моманта, яго можа ніколі не наступіць. Таму, сябры, рабіце, тварыце і не бойцеся рабіць памылкі. Света, дарэчы, табе пытанне, вось на зараз слухачы, гледачы паглядзяць, як, скажы, набыць гэты часопіс памылка? Ён электронны, ён фізічны, вось як хтосьці зацікавіцца і захоча яго набыць, дзе яго можна? Вялікі дзякуй. Так, ёсць PDF, гэта онлайн, электронная версія, ёсць таксама фізічны асобнік, які мы друкуем, ёсць сайт Buy Me Coffee. Я магу пасля дадаць лінк проста ў каментарах. Хто захоча, можа зайсці, набыць, ці можа зайсці і спампаваць за бясплатна, а пасля зрабіць данат. Таму што ідэя ўсё роўна, мая ідэя,
это моя ідэя, якую всім навязваю. Веды мусяць быць свабоднымі, я веру ў свабодныя веды, так же як Вікіпедія, да, якая распаўсюджвае свабодныя веды. І таму гэты часопіс мы выкладваем у любым выпадку свабодны дасяг. Спачатку не выкладваем толькі, пакуль сабіраем троху грошай, каб раздаць усім, хто судачніўся да нумара, так, які прямо цяпер робіцца. Але пасля выкладаем онлайн, і на цяпер усе нумары выкладзены онлайн. У тым ліку ідэя такая, што мы не маем уласнага некага сайта, мы выкарыстаем сайт GitHub, які у тым ліку карыстаюць шмат людзей, які працуюць з кодам, праграмісты, для таго, каб людзі ў Беларусі пры жаданні маглі гэта спампаваць. І мы не лічым, колькі пампуюць людзей. Мы ніякім чынам не вядзем гэтую як бы нумерацыю, каб зноў жа не было ніякіх гэтых дадзеных і каб яны нідзе не захоўваліся, каб было як мага бяспечней людзям Беларусі паглядзець, спампаваць з гэтага сайта, і гэты сайт зноў жа не наш, гэта проста глобальны сайт. Так? І гэта вось такая як бы філасофія. Вось. Так, дзякуй. Конечно, усе спасылачкі мы дададзім у апісанні пад гэтым відэа. Яна, Вау, ну і якое ў размова. цябе пытанне напрыканцы, якое-небудзь такое, як ты ўмееш, задай. Не, я не маю ніякіх пытанняў. Мне вельмі спадабалася гутарка. Не хочацца сапсаваць апошняе ўражанне. Мне здаецца, фармат добры, памер добры, давайце ўжо сканчаць. Я у вялікім захапленні ад магчымасці з вамі паразмаўляць. Я вельмі рада. Я яшчэ пад запіс тады не сказала, што як я рада быць з вамі, дзяўчаты, ласкатухі. Я цяпер таксама ласкатуха. Ура! Вось я так хацела, ну, вы не паверце. Вось, і цяпер моя мара збылася. Вот. Глядзіце, таму, калі вы раптам будзе жаданне, і не толькі ў мяне, але ў якіх-небудзь іншых людзей, у вас, іншых дзяўчат, паразмаўляць на навуковыя тэмы, я як бы толькі інспірую, заўсёды рада яшчэ штосьці пагутарыць, і на такія кросдысцыплінарныя тэмы, так? Бо гэта ўсё вельмі цікава, і гэта ніяк не рэфлексіруецца, мне падаецца. Так, дзякуй вялікі. Мне падаецца, мы шмат чаго яшчэ не закранулі, што можна было працягваць і працягваць, таму але гэта заўсёды такое застаецца пасля слоўе, якое мы можам працягнуць і ў каментарах. Сябры, пішыце вашы думкі, каментары і ўвогуле, ці цікава вам вось тым людзям, асабліва якія, напрыклад, вы ніколі не задумваліся пра фізіку, пра хімію, ну, не цікавіліся. А вот ці цікава вам штосьці пачуць пра гэта. Таму заўсёды можна зрабіць працяг. Мне цікава, колькі людзей вось сярод нашых гледачоў, тых, хто вось цягнецца да гэтага нематэрыяльнага, абстрактнага. Ці вось гэта іх матывуе, ці ўсё ж такі вырашыць нейкія практычныя праблемы іх матывуе. Мне вось гэта размеркаванне у нашай аўдыторыі цікавіць. Напішыце, хто вы, матэрыяліст ці нематэрыяліст, нешта такое вось. Так, дзякуй усім дзяўчыны, сябры, усіх віншую з днём роднай мовы, хаця не ведаю, калі гэты выпуск выйдзе, але там людзі святкуюць тыдзень цэлай роднай мовы і месяц, таму Год, а нам у нас падкаст круглы год. так, таму лепшая падтрымка гэта размаўляйце самі па-беларуску, глядзіце, падтрымлівайце матэрыяльна. Вось там спасылачка будзе на Buy Me Coffee, як памылку падтрымаць. Мы дадзім спасылачку, як ласкатух падтрымаць на Buy Me Coffee. Ці нават добрым словам гэта вельмі шмат што значыць. Напісаць дзякуй, і толькі шчыра, калі вы сапраўды як бы любіце гэта, падзяліцца дзесьці з сябрамі, падзяліцца ў сваіх соцсетках, і гэта лепшы ўнёсак у развіццё беларушчыны. Дзякуй усім, сябры. Да пабачэння. Дзякуй, пакуль. Бывайце.